Усім прывітанне, сябры. Вы, конечно, здзіўленыя, што мы тут так позна засели с Павлом Свердловым. Павел Свердлов, Мария Колесникова, так. И мы сегодня вырашили комментовать национальный отбор, докладней финал национального отбору на Евробачение 2019. Недзе скрозь наши голосы пробивается эфир Беларусь-1. Менавіта по гэтым канале змогуць глядзець телегледачы. Так, але галасаваць не змогуць, таму што сёлета шмат насамрэч навінак у рэгламенце конкурсу нашага нацыянальнага адбору. І адна з іх гэта тое, што тэлегледачы не змогуць аддаць галасы тым артыстам, якія ім спадабаліся. Сёлета будуць абіраць выключна прафесійныя журы, гэта 7 чалавек. Пакуль мы не ведаем, хто яны. Мы рэальна не ведаем, хто яны. Я толькі ведаю дакладна, што фота бачыла з учорашняга прагону, што вось 7 прыгожанькіх такіх крэслаў стаіць у зале, яны будуць прысутнічаць у зале. Вось, і пасля таго, як усе выступяць, яны агучаць упершыню вось так пры ўсіх у тэлеэфіры агучаць сваё меркаванне наконт тых ці іншых артыстаў і паставяць свае ацэнкі і абгрунтуюць іх. Сябры, тое, што прабівалася нейкія галасы паміж нашымі галасамі, гэта была проста тэхнічная накладка. Дзякуй нашаму рэжысёру Петровичу. Вось ён увесь гэты произвол спыніў. Вось, а зараз у эфіры ўжо пачалася трансляцыя. Там танчыць такая танцавальная група. Вось, і бачна поўная студыя, бачна, што людзі здымаюць увесь працэс на айфоны. Відаць, таксама нехта стрыміць, не толькі мы тут такія арыгіналы. Кинь мне спасылку, Паша. Добра. Прыходжу ў сябе. Добра, значыцца, парадак тых, хто будзе выступаць. Пакуль усё яшчэ у нас пачынаецца, першым выступае Михаил Сосуноў, ён же Майкл Соул, хлопец з Брэста, малады, хорошы. Мы з Марыяй, відаць, за яго. Так, мы будем за яго. Ён, конечно, не выйграе, магу паспрачацца з кім заўгодна, я лічу, што мы не мусім рабіць нейкія прагнозы. Не, Паша. Я хочу, каб выйграў Міша, таму, напрыклад, я не буду такое гаварыць, і мы не ведаем прагнозаў. Давай не будзем верыць ні чуткам, вось проста чыстае еўрабачанне, ўсё. Аптыміст і песіміст сутыкнуліся ў эфіры. Еўрарадыё зараз. Далей, каго мы пабачым далей? Зена. Хто такая Зена, Марыя? Зена – гэта маладая артыстка, ёй 16 гадоў. Яна гадаванка Віктара Дробыша. Яна вельмі класна заявіла пра сябе на новай фабрыцы зорак, здаецца, у мінулым годзе. Вось. І сапраўды вельмі таленавітая дзяўчына, вельмі бойкая, і у яе сапраўды вялікая, думаю, будучыня добрая. Карацей, пачатак цырымоніі абяцае быць даволі крутым. Вось з'явіліся відоўцы. А можна нам кавалачак з трансляцыяй паставіць таксама дзе-небудзь у куточак? Бо я думаю, што ўсім хочацца не толькі слухаць нас, але і ведаць і бачыць, што там адбываецца на тэлеэкранах ці у Ютубе. До речі, у Ютубе, здаецца, нема трансляцыі. Горячим. Но самое главное, он будет новым. Ведь правила отбора изменились. Да, действительно, сегодня имя победителя определит наше профессиональное жюри. Именно эти люди будут вершить судьбы наших финалистов, и мы с радостью готовы вам их представить. Итак, в состав жюри вошли председатель Белорусского союза композиторов Елена Атрашкевич. Уже новый председатель, конечно, Паша. Все. Старший преподаватель кафедры искусства эстрады Белорусского государственного университета культуры и искусств Татьяна Дробышева. Записывай, Паша. Художественный руководитель заслуженного коллектива Республики Беларусь, вокальной группы «Чистый голос» Валерий Прыгун. Новые твары, это добро. Певец, финалист конкурса Евровидения 2007 года Дмитрий Колдун. Неблаго. Классно. Продюсер, композитор, солист группы «Атлантика» Алекс Дэвид. Шоумен, телерадиоведущий Глеб Давыдов. Апошний остался. А также продюсер Яна Станкевич.
Ну что ж, уважаемые судьи, сегодня у вас очень ответственное задание, ведь только от вашего решения зависит судьба наших финалистов. Именно вы решите, кто же в этом году представит нашу страну на новые твары. І гэта вельмі цікава. Ёсць Алекс Дэвід, у прынцыпе, чалавек блізкі да Белтэлерадыёкампаніі, які ніколі не плыў супраць цячэння, супраць плыні, але ўсё ж чалавек з густам музычным добрым. З густам і ўсё ж такі незалежны. Так. Ёсць Дзмітрый Калдун, які, наколькі я памятаю, зараз з'яўляецца аўтарам самага лепшага дасягнення ў гісторыі Еўрабачання, у гісторыі удзела беларускіх артыстаў. Так. Гэта было 6-е месца, наколькі я памятаю. Яго, канешне, там прадзюсаваў Філіп Кіркораў і ўсё такое. Але тым не менш. Ну да. Вось, дарэчы, у нас ёсць Зена, якую прадзюсуе Віктор Дробыш, наколькі я разумею. Магчыма, яна магла б паўтарыць гэтае дасягненне, хаця не кожны артыст беларускі, якога прадзюсуе расійскі спецыяліст, расійскі прадзюсар, ўсё ж такі можа хаця б нешта зрабіць і паказаць адрознае. Ну, это адразу мы узгадваем Александра, так. 2016 год. Айван. Да, Айван з ваўкамі і Дробышам застаўся па-за фіналам. Я, дарэчы, хожу букмекераў зараз адразу гляну, што там яны. Яны сочаць за намі зараз. І, канешне, давай ёсць глянем нейкія букмекераў. Наши финалисты очень старались, и мы не сомневаемся, что вы сегодня выберете лучшего из лучших. У мяне, калі шчыра, ёсць сумневы наконт выбараў, як і наконт кожных выбараў у Беларусі, у прынцыпе. Вось, але ізноў жа мы тут падзялілі ролі. Я скептык, а Марыя аптыміст. Ребята, абсолютно, конечно же, все готово в гринруме, мягкие, белоснежные диванчики установлены у большого экрана. И, конечно же, я подготовила каверзные вопросы и уже с нетерпением ожидаю. Прикольно, так само новинка такая добрая. Грин-рум? Так, гэта і на Еўрабачанні, на самім конкурсе так называецца. То бок артысты пасля выступа ідуць у грин-рум і там даюць... Але гэта не грин ні разу, там ну, белае... Дарэчы, на Еўрабачанні таксама там не асабліва ўсё зялёнае. Разумею, традыцыя — это традыцыя, канешне, але ўсё ж такі... Паша, на Еўрабачанні там таксама не ўсё зялёнае, павер. Ні разу не грин. Вось, але, ну, традыцыя добрая і як бы таксама навінка такая. Колер настрою сёння і ў ведучых, і ў грин-рум відавочна. Белый, такі светлы. Белый, светлый, чисты. Чистая, светлая, белая Русь, да? Так, колькі ж можна ўжо? Давайте выпускайте. Нам остается лишь добавить. Мы начинаем, и Миша. Финалист под номером 1. Давай слухать. Слухаем от початку до конца. Я не вытрымаю. Гляди мне. Моим самым главным вдохновением всю мою жизнь были мои родители, потому что я родился в творческой музыкальной семье, и, к сожалению, случилось так, что моего отца очень рано не стало, когда мне было 22 дня после рождения. И я ради них очень долгое время старался, трудился ради своей мамы. Очень долго мне не удавалось завоевать популярность и возможность быть увиденным и услышанным в родной стране. Поэтому я считаю, что в этом году у меня есть прекрасный шанс доказать всем, чего я стою, и представить нашу страну достойно и принести ей победу. Моя мечта — быть услышанным. Візитки добрые, дарыш. Хлопцу 20 и 21. 22 года. 22. Поехали. Ну, с Богом, Миша. Well, you can hear me now. You can hear me now. I just wanna show you our third is similar as your humanity that all people need. What can we do to save this world? Just try to keep her sad. Our world is full of crime. We're to blame the government. Our lives are full of lies. We always feel in danger there. We're not strong enough to hold. We're not strong enough to have. Can allow the world to die. We need to change your selfish mind. Under wicked skies. We need our heroes. We need a under wicked skies. We need our heroes. This world just don't lose your hope.
turn around, trying to get your love. If you don't wake up now, and who's gonna save this world? We don't want to sacrifice. Our world is full of crime. We're still the government. Our lives are full of lies. We always feel in danger there. We're not strong enough to hold. We're not strong enough to act. Can allow the world to die under wicked skies. We need a, we need a, under wicked skies. We need a humans. This world just humanize. Вау. Слухай, ну мне при тым что Михаил відавочна круто праспяваў, да? Не буду паўтараць тое, што сказаў Петя Елфімов аднойчы пра тое, як ён праспяваў, але ў прынцыпе было неблага. Але мне здаецца, што крыху статычны такі нумар, вот ён просто не зрушыўся з месца. Мне нават падалося, што ён крыху, ну, такі быў заціснуты, я не ведаю. Ведаеш, не кожная песня, ну, па-першае, тут ён спявае пра чалавечнасць, так? Это першае. Па-другое, як бы артыст, гэта да таго ж яшчэ энергетыка. То бок Міша, у яго такая энергетыка, што ён запаўняе сабой сваю энергетыкай усю сцэну. Таму яму не абавязкова там скакаць, рабіць нейкія акрабатычныя нумары і там але мы памятаем, што ўсё ж такі Еўрабачанне гэта конкурс не толькі песні, хаця фармальна конкурс песні, але таксама і сцэнічнага нумара. І як я ведаю, што будуць сюрпрызы сёння, да, у некаторых выканаўцаў нават спартсмены выйдуць на сцэну. Так. Да, так, наши пачаўся. жюри делают свой выбор. Пачаўся. Сейчас мы узнаем, какую же оценку получит сегодня Майкл. Класс, адразу все. Давайте. Миша, першы, конечно, ему складана крыху. Слушайте, ну это празрыстасць просто фееричного уровня. Жюри проголосовало. Я предлагаю 4-9, вам сейчас жюри узнать, 7. почему такие оценки. Ведь сегодня мы говорили, что у нашего жюри есть замечательное право прокомментировать свой балл. Вот, насколько я понимаю, Валерий Пригун поставил у нас 7. Валерий, объясните, пожалуйста, свою оценку. 7, ну, скажем так, не самая высокая оценка сегодня. Ну, я же буду высказывать свое субъективное мнение. Поскольку конкурс, он все-таки живой, и у тебя есть возможность выступить один раз. Тебе никто не даст спеть второй раз. На мой взгляд, если так оценивать, чуть бы интонация так немножечко местами. Да ладно. Там оценивается все вкупе. Вот цікаво, ці думае спадар Прыгун про то, что ему никто не даст оценить еще раз. Так само. Ну и песня немаловажно играет. Поэтому вот моя оценка, она такая составляющая всего. Нет, на самом деле 7 это неплохая оценка. Это хорошая Алекс оценка. Дэвид, 9, почему не 10? Максимум 10. Тут мы доверились, что максимум это 10. Какой-то зазор, но мне очень понравилось выступление, честно скажу. То есть, может быть, у меня был все время вопрос, один-единственный вопрос, насколько действительно эта песня годится для Евровидения. Но в последнее время настолько сложно делать прогнозы по поводу, какая песня станет победителем этого конкурса, поэтому у меня очень положительное впечатление от артиста. Спасибо большое, мы благодарим жюри, друзья. 59, вот он. Конечно, ведаеце, вельмі так не цешыць тое, што нашы журы просто са старта прызнаецца, што нават нягледзячы на ўсе кампетэнцыі, якімі яно валодае, рабіць прагнозы на тое, якая песня можа на Еўрабачанні стрэльнуць, яму складана. То бок, ну, тыя людзі, якія абіраюць прадстаўніка ад Беларусі на Еўрабачанні, ім складана. Ну, магчыма, будуць дзесяткі, і мы ўбачым тое,
што магчыма вось что зменіцца журы у меня есть цели, которые я ставлю на Зена выходит потиху на сцену в студии «Шестисотки». На самом деле из-за того, что меня все всегда у будинку Белтелерадиокомпании на Макайонце 9. Грубо говоря, да, там меня куда-то не выбрали, не взяли, не позвали. Я их не считаю палками в колеса в моей жизни. Конечно, руки опускались, но я понимаю, что это единственное дело, которое мне нравится, в котором я себя комфортно чувствую, которым я хочу заниматься ближайшую жизнь веселую. Я уверена в себе, и поэтому все случится. Наконт інтонації і Міші я не згодна. Ладно, зараз Зена, окей. I forgot to turn my phone off. Outside my comfort zone. I'm tired of being lonely. Nobody gonna like the snow. Okay, I don't let this empty words I go. Even if it really hurts, it's making me stronger. I know it's gonna be. Ooh, what should I do? Step to you, karma. Ooh, I wish I knew. Give me a sign, karma, just to remind you. What is right? It's making me wiser. The universe is ours now. Okay, but if it sneakers on and show how much it's on the floor. Hashtag the fun, yeah. I know it's gonna be. Ooh, what should I do? It's up to you, karma. Ooh, I wish I knew. Give me a sign, karma, just to remind you. I don't give up. I won't give up now. I always try. It's to go like it. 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 Let's break the rules. It's to go like it. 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 Baby, repeat my moves. Can it fly? Can it fly? Can it fly? Hey yo, like it do, like it do, like it do, baby. I feel that flow of energy. I should let go these things of me. You go with me, baby. Let me in your eyes. Ooh, yes, I'm gonna like it. I'll show what I've got. Ooh, baby, repeat my moves. Yes, I'm gonna like it. Yes, I'm gonna like it. Yes, I'm gonna like it. Let's break the rules. Yes, I'm gonna like it. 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 Baby, repeat my moves. Больш дынамічны, такі больш драйвовы, але і больш, ну, як сказаць, папсовы, нумар ад такі Зены. стандартны, так. Міша хацеў неяк, не ведаю, здзівіць, да, неяк у глыбіню, да, Ёсць такое, так. закрануць нейкія Тут яшчэ важна, струны ўсё ж, такія калі прыхаваныя. чалавек сам піша сабе песню, гэта ўсё ж ну, аб нечым гаворыць, таму што ўсё ж выканаўцы ёсць выканаўцы, хаця не хачу нікога пакрыўдзіць, бо сапраўды бываюць і суперскія выканаўцы. Але Зена глядзелася ўпэўнена, Так, яна малайчына. маладая, прыгожая, песня фарматная, падтанцовачка, у прынцыпе, неблагая, хаця таксама крыху статычная, вось яна там на заднім плане большую частку Паша песні. сёння нешта пра статыку, яму хочацца больш руху. Ну, натуральна, мне танцы з валкамі, калі ласка. Дзікія танцы. Вось, і маласольны. Хто маласольны? Члены жюри выступления самой юной участницы нашего финала. Давайте узнаем прямо Все ж таки, Зена нават маладзейшая за Михаила Соло, так? Ожидаем оценки для нашей Зены.
Татьяна, не волнуйся. Михаил минус полетели 11. Зена, Десятки. ты просто Еще посмотри один на наш экран. 9, 10, 10, 10, 10, 10, О, боже. 69! 69 баллов. А гэта без одного. Это без одного. Так, подожди. Ты в шоке, да? Подожди, Ты только выступаешь подожди. со вторым То бок, номером. Еще не одна бок з всё претенденток понятно. То бок таких Михаил, реалій. мы Понятно, уже докладно, зато видать, кому ведаем, стоит что задать Михаил уже всё. не поедет на Евробачение, на жаль. Девятка на фоне Ви всех послухаємо, що десяточек. скажете. Почему? Очень люблю творчество Зены, знаю ее с детских лет. Единственное опасение, насколько тинейджеры будут хорошо просматриваться во взрослом конкурсе. Почему не? Только Зиночка в этом вопрос. А может быть, наоборот, ты этим выделишься. Так еще 1,5 месяца до Евровидения, а то и 2 Зена еще подрастет. подрастет за это время. Да. Есть время. Ну что ж, Ну, давайте еще спросим Татьяну Дробышева, что вы скажете? Мне понравилась песня, аранжировка, убедительное исполнение, и я верю в эту участницу, надеюсь, что все будет хорошо. Во всяком случае, она для меня сейчас один из лидеров. Возможно, мне кто-либо понравится еще. Зена, безумоўна, робіцца адным з лідараў беларускага адбора. Перад намі яшчэ 8 нумароў, але тут без аднаго бала. Толькі калі хто-небудзь атрымае ўсе дзесяткі, ён зможа Зену аб'ехаць на павароце. Дарэчы, вось мне зараз робіцца цікава, што будзе, калі будзе нічыя. Ну, відаць, будуць перагаласоўваць. Ці серыя пенальці, ці дадатковы тайм. Ну, было б добра, калі б яшчэ раз гэтых два чалавекі выступілі. Ці версус батл. Моя мечта — показать миру то, на что я способна. Это Ева Коган? Это Ева Коган. Неведомая дзяўчынка. Яна будзе спеваць песню, якая называется «Run». Это неправильно подобранный педагог. Я оказалась на тех руках. Плохо подобранный репертуар и умение владеть собственным голосом. Очень много критики со стороны других людей. Для меня очень много значит то, что я прошла в десятку национального отбора. Я об этом даже не могла мечтать. Пускай все это похоже на сон, но я не боюсь очнуться, потому что знаю, что у меня все получится. Так, невядомая дзяўчынка, але добра спявае. У песні, в прынцыпе, у яе таксама такая нічога. Пабачым зараз. То бок цёмная лашадка. To the edge of a cliff and start to fly. Never give up, my friends told me 1,000,000 times. I'm missing guitar, not sorry, should my heaven cries. My rooks are broken, no gentle kiss and goodbye. There's nowhere, all's in the past. Get away from my morning. I'm alive, I'm still feeling. Give me back my soul. I am what the right me alone. In your soul, my roots are broken. No gentle kiss and goodbye.
Што ж, вельмі цікавая песня, але драма такая была, і была эмоцыя, і была жарсць. Але мне здаецца, што ў журі зараз будуць пытанні да якасці выканання. Таму што крыху не атрымалася у Евы. Можно я буквально на секунду позволю себе вот встать на этот подиум? Я просто всегда мечтал посмотреть на мир глазами баскетболиста. Ну и как тебе там? Просто фантастика. Фантастика. Спускайся давай к нам, спускайся на землю. Я предлагаю прямо сейчас узнать такие же фантастические баллы. Цікава, адкуль вядоўцы ведаюць, што журы ўжо гатовае... Ну, магчыма, там ёсць нейкі сігнал, мы яго не бачым просто. Ці вось баллы яшчэ не былі гатовыя. Размышляют наши жюри, не все поставили свои оценки. Видим очень разные баллы. Что там? 8, 7, 1 девятка, покуль что. Ну что ж, 54 балла. Займаю покуль что промежковое третье место Ева. Жюри. Кстати, вопрос сразу вот нашему члену жюри Дмитрий Колдун. Последний сегодня выставил баллы. Еве Коган, почему так долго размышлял? Смотрю по сторонам, много думаю. На самом деле мне все очень понравилось. Понравилось, как вы интонируете, понравилось, как вы подавали эмоциональный материал. Я просто не уверен, что эта песня, она непосредственно годится для конкурса, потому что она достаточно традиционная такая. Вот таких песен очень много. Мне кажется, это конкурс, на котором нужно удивлять. И не уверен, что эта песня могла бы там. Вот я паспрачаўся зараз з Дмітрием Колдуном. Якраз таких песен не вельмі шмат. Яна прыгожая балада, сапраўды. Вось таких песен, як у Зэны, сапраўды шмат. Не то, каб я нешта меў супраць хіта, які ёсць у Зэны, але... Или хотя бы в стол заказов. Вполне возможно. Я могу сказать лишь одно, что традиционно на Евровидении всегда звучит огромное количество баллад. И я думаю, что в этом году сам конкурс и финал, который будет проходить в Тель-Авиве, не исключение. Мне бы очень хотелось, чтобы нашу страну в данном случае представляла более динамичная песня, поэтому я Зену поставил выше, чем Еву, хотя к Еве вообще никаких вопросов нет. ВКонтакте нам пишут наши глядачи, что Ева Коган значно лепшая, чым Зена, больш спадабалася. Ёсць прэтэнзіі таксама у людзей да таго, як Ева валодае ангельскай мовай. Я, калі шчыра, не заўважыў ніякіх ляпаў. Усё ж такі больш прэтэнзій было да таго, каб яна дакладна трапляла у ноты. Пытаются, а сам Колдун ці зможа заспяваць зараз так хотя б як Ева. Я думаю, што зможа. Дарэчы, у Колдуна, мяркуючы па афішах, ці недавно прайшоў, ці неўзабаве будзе канцэрт у Мінску. Так вось я, калі хожу па гораду, заўважаю, што ёсць афішы. Так што Колдун не просто так прыехаў і свеціцца ў журы, а с намеком. Майкл, скажи, пожалуйста, вот так, ты участвовал в таком количестве музыкальных телепроектов. Как видите, была проблема с интонацией. Нет, ну, скажи, вот как Майкл это, каково это, когда тебя передразнивает жюри зараз. Это совершенно нормально, просто именно у людей, которые проходили много конкурсов, у них всегда проблемы. То есть научился ли ты справляться с критикой? Конечно. То есть ты уверен в этом? Но тебя сегодня критиковали? Нет, какая была? Все сказали, замечательно, потрясающе было все. Хорошо, слышу иронию в твоем голосе. На национальном отборе ты был очень амбициозен и говорил, что... Скажи, пожалуйста, вот песня «Humanize», она чем готова зацепить европейскую публику? Она уже никого не зацепит, друзья. Почему? Почему? Все может быть. Браво. Уходим в закат. Майкл, ну это соревнование. Ну да, так уже что спрашивать тогда? Хорошо. Майкл, эмоции переполняет рядом со мной Зена. Конечно, не чакаў я такого дорослого отказу Я чакала, потому что якби у нас у студии, коли мы были тут,
Спасибо. You in my heart forever. Очень говорил. здорово, я очень рада, я очень счастлива. Что сказать, что сказать? Мы знаем, что ты подопечная Виктора Дробыша. Как тебя настраивал вообще на это выступление авторитетный российский продюсер? Ой, мы с ним постоянно созванивались, он мне постоянно говорил, как он в меня верит. До сих пор это говорит, ну, естественно. Очень все здорово, ему все нравится во мне, в моем выступлении, в песне, он доверяет. Ну, ты обещала, что он неўзабаве придет. побачым, ці можна даехаць на веры Виктора Дробыша до финала Евробачення ў Тель-Авиве. О каких-то определенных обстоятельствах у него не получилось приехать, но при этом он сказал, что вся ответственность сегодня на мне. Все произошло нормально. Ну, как бы ты сама Ведаеце, Виктор Дробыш не прыехаў, але перад вось гэтым адборам на Еўрабачанне была панарама, і там ну, ці гэта не ў панараме была прэс-сакратар прэзідэнта. Не, гэта па АНТ была трансляцыя ток-шоу, да, і Наталья Ісман сказала, што вось яна якраз таки доедет, что Александр Лукашенко сказал ей доехать и забеспечить объективность отбора на Евробачення. Ну, калі шчыра, пакуль што аб'ектыўнасць абсолютно такая празрыстая, да, мы бачым, як у фігурным катанні, да, гэтыя ацэнкі, якія выстаўляе журы. Адно што, вот, я не ведаю, можа засмучаць і падазрона, ну, мы не были бы, не ведаю, белорусами, каб не допускали думку, что все это, вот у жюри есть табличка, да, с оценками, и вось то, что трэба, то это и выставляешь. Вось, абсолютно я зараз не сцвярджаю, что это так, абсолютно не сцвярджаю, да? Не, ну, можно, вось, конечно, так, про такое подумать, але, да, мы не можем это сцвярджаць у любом выпадку. Не можем, але думать можем. І падазраваць, і сумнявацца. Да. Сумнявацца гэта ўвогуле такая рыса разумных, інтэлігентных людзей. Чым больш жывеш, тым больш сумнеешся. Вось. Але зараз у лідарах у нас Зена, і толькі адзін шанец у каго-небудзь абысці яе. Нам засталося паглядзець 7 нумароў. 7 нумароў зараз будуць нашыя хлопцы, якія ў нас пазаўчора былі. Гэта BLGN і Мірэкс. BLGN і Мірэкс. Беларус і нігерыец. А дабраліся яны, здаецца, пад крыху іншым прозвішчам. Не, неправда. Яны сказалі насамрэч, што яны не ведаюць, чаму назвалі толькі Мірэкса, толькі Эмануэля. А насамрэч яны як дуэт ўжо прыйшлі на сцэну, яны былі дуэтам. Так, яны былі дуэтам, а назвалі толькі аднаго каларытнага хлопца з Нігерыі. Мы, дарэчы, зараз бачым рэкламу на БТ. Слухайце, у мяне дома няма тэлевізара, я так даўно не бачу рэкламу. Просто я ў шоку, яна яшчэ існуе. Паша, там пішуць, я не магу чамусьці адказваць у сваім фейсбуку. А ты не адказвай, я бачу, што табе, я магу ў сваім фейсбуку адказваць. А ў маім ты можаш адказаць? Ну, слухай, ты патрабуеш ад мяне просто нечага нерэальнага. Вось, все, я магу сваім, ніхто не адбярэ ў мяне права адказваць у маім фейсбуку людзям, хаця некаторыя хацелі б. Я бачу, што Ганна Бонд таксама поўная іроніі. Так, іранічна піша. Яна піша, выбралі самае чэснае журы, якое было можна. Я не ведаю, можа, это не іронія, можа, это просто шчырая ацэнка. Яна згадала пра Валерий Дайнека, да, Валерий Дайнека. У мінулым годзе былі такія непрыемныя інцыдэнты для... Які Данек пайшоў супраць сістэмы, там просто вось і быў крыху... Што гэта было? Я не ведаю, это даже нават не канфлікт, ну непаразуменне нейкае было, да, і нічым, у прынцыпе, у выніку не скончылася, да, вось, але тым не менш, ну, нешта такое было, вось, і Валерый Дайнеку з таго часу ўжо... Не завуць на Еўрабачанне, хаця ўсё можа быць праз пару гадоў. Дарэчы, слухай, я гляджу вось букмекераў, букмекеры пакуль... Зараз є реклама букмекера і... Так, і будзем слухаць далей. Можам паглядзець, да, на прагноз букмекерскі. Так, глядзіце, букмекеры пакуль у нас не выяўлены яшчэ чалавек, які паедзе на Еўрабачанне, так, яны звычайна проста глядзяць на фіналістаў, ну і робяць стаўкі. То бок яны паставілі Беларусь на 30-е месца. Калі улічыць, што ў мінулым годзе у нас было ўсё значна лепш, мы былі там блізка да... Чакай, то бок неважна, хто паедзе ад Беларусі, яны паглядзелі на 10 фіналістаў так звычайна, і выставілі
Беларусі ўжо месца не ў фінале. Еўрафэны, букмекеры, яны глядзяць на тое, хто ў адборы, хто ў фінале, наколькі моцныя, наколькі ёсць песні, якія сапраўды могуць перамагчы, і выставляюць свае балы. Вось глядзі, самае цікавае... Мы памятаем, увесь трэш, весь нормальный такой человеческий трэш з беларускага адбора быў просто вымесены, вынішчаны, да, і ўсё заўважнае. Вельмі шмат было нумароў такіх, якія маглі зачыць. Я пра праслухоўванне, да, пра адбор, да, адбор да фінала, да, вось той адбор, з якога паўстала гэтая дзесятка. Увесь гэты трэш быў выкінуты, вось, адпаведна, не засталося нічога, ну, такога супер неформатнага. Вось, можа, гэтым прагноз звычайна, яны звычайна глядзяць на артыста і на песню. Напрыклад, глядзі, на першым месцы зараз у букмекераў Расія стаіць, таму што едзе моцны артыст Сергей Лазараў. Лазарава добра ведаюць еўрафэны, так, на еўрасцэне. Ён, здаецца, там некалькі гадоў таму, калі была Джамала, тады ж і Лазараў быў, і ён вось літаральна наступаў на 5-й Джамалі, аднак тады яна вырвала гэтую перамогу, літаральна вырвала. І зараз, як бы, букмекеры разумеюць, што моцны выканаўца, у Расіі грошай шмат, яны зробяць класны нумар, гэта заўсёды так, таму што Расія ўмее добрыя нумары рабіць, і вось яны ўжо ставяць яго на першую месцу. Ёсць добрыя шансы у Швецыі, Італіі, Нідерландаў, Кіпра. Вось нашыя суседзі якія-небудзь, давайте паглядзім, хто тут з нас такія. Ну, прынамсі, Польша на 23-м месцы, там, дарэчы, едзе такі фальклорны калектыў, Туля называецца ён. 23-й, это, ў прынцыпе, фінал, да? Гэта фінал, так, гэта фінал, канешне. 25, здаецца, у фінале, так? 26, ну, отведаць. Вось, у Польшы будзе фальклорны гурт Туля, яны таксама яшчэ не паказалі сваю песню, але я паглядзела гэты гурт, я магу сказаць, што яны проста ў фольку пяваюць вядомыя сусветныя каверы. Слухай, а колькі зараз можна увогуле хвілінаў рэкламы запар даваць у эфіры телеканала? Паколькі гэта ўсё ж прамы эфір, паколькі там розныя тэхнічныя такія моманты... Магчыма, зараз перастаўляюцца дэкарацыі, хаця нет, там няма ж дэкарацый, там такі лічбавы заднік вяртаецца Еўрабачанне ў эфір. Отборное Евробачение. Песни Евровидения 2019. Да, друзья, сегодня мы узнаем имя человека, который отправится покорять Европу. Кстати, в Израиль конкурс привезла Нетта Барзила. Ее песня «То» стала абсолютным лидером голосования. Но мы очень надеемся, что кто-то из сегодняшних финалистов также привезет Евровидение к нам. Беларусь. Ну, для этого треба было обирать отповедную песню на прослуховывание на национальном отборе, хотя бы крыху подобную на той. Там были тыя шифрыкі. Наша краіна пакуль не готовая поехать на Евробачение, отпустить фрика. Як я часто гэта чую, наша краіна не готова до того, да. Давай, Мирекс, а раптам Мирекс и Балаган. Мирекс, Эммануэль и Саша. Наша песня о скрытом потенциале внутри каждого человека. Какие пригожие, так люблю их. Классные хлопцы. И песня у них, даже классная. Музыка — это жизнь, это спаситель, это то, что мне всегда помогает. То есть я не представляю жизнь без музыки. Это нереально. Ён круто танчить. Рагатун это. Песня у них добрая, такая эклектика. Электроники и соло. When your fire's burning low, stars are made to shine in the dark. Take the door down, you go. You give to give and get to give, so I ain't going away. You give to give and get to give, so if you don't feel me now, it's okay, sir, you've done enough. Just get it, just get it, just get it, mama told me never back down. Just get it, just get it, just get it, ain't no better way when it's done when you wanna lose. Things getting out, but you gotta prove. You can't say goodbye to her, you got something to show. You're a champion, man's been running against the
if you don't feel me now. It's okay, son, you've done enough. Just kidding, mama told me never back down. Just kidding, ain't a better way when it's the way you wanna know. Things getting hot, but you gotta grow. You can't say goodbye to hun. You got something to show. You're a champion. Been so long, could've smoked too much. Rainbow comes when the rain is done. Don't give up, 'cause it's gonna get better, better, better now. Been so long, could've smoked too much. Rainbow comes when the rain is done. Don't give up, 'cause it's gonna get better, better, better now. So lay the light shine as the champions take the court. Just kidding, mama told me never back down. Just kidding, ain't a better way when it's the way you wanna know. Things getting hot, but you gotta grow. You can't say goodbye to hun. You got something to show. You're a champion. Аплодисменты! Клас, я лічу, што клас, канешне. Вельмі добрая песня і вельмі непасрэднае такое выкананне. Пайшлі хлопцы ў залу, і я думаю, што это дараго каштуе, да, спяваць нажыва, да, і хадзіць там паміж гледачамі. Вось это не просто, это энергетика. Ну што, зараз так? Нейкі цуд будзе. Ежедневно, за 30 минут до еды, где бы ни находился, употреблять только белорусскую картошку. Клянусь. Так, клянусь, ежегодно подавать заявку на Евровидение. Клянусь. И третье. Ой, Леон полюбил, человечки Леонисе купил. Клянусь. Друзья, все, готовы, артист. Мне кажется, не нужно больше вопросов. Нужно лишь узнать баллы, Мне здаецца, мы назіраем зараз нейкі такі даволі стыдны абрад. Типа ты не свой, да, нейкі не похожий на тебя, не похожий на меня. Давай-ка ты нам нешта, что-нибудь скажешь. Ты по-белоруску не разумеешь, да? Нет. Мы узнаем оценки всех членов жюри. До речі, незаўважна прагучалі першыя словы по-беларуску. Вось колькі... Ох, как разнятся баллы. Неблага. Але калі мы зараз побачым яшчэ одну девятку... Татьяна принимает решение. Все. Спадарня Атрашевич. Сейчас все обсудим, расспросим жюри. Спадарня Атрашевич забила надею. 5 баллов зарабатывает Эммануэль. Семеркой. Я наблюдала за кулисами, как Дмитрий Колдун пританцовывал просто, мне кажется, под твою песню. И не могу не спросить, Дима, вот эту песню себе в наушники, в плеер возьмешь? Я эту песню прекрасно вижу на конкурсе, и это очень здорово. Это правда. Вы просто потрясающий человек, артист. Я так разумею, что старшиня Союза композиторов семерку поставила. Все вот так вот по порядку. Алена Атрашкевич. Ну, я бы разумела, что восьмерка, ведь баллы очень разнятся. Вот Яна Станкевич поставила 10, продюсер. Яночка, взялась бы продюсировать такого артиста, такого самого поющего кардиолога нашей страны? Старшиня Союза композиторов поставила 7. Бульба на завтрак, обед и ужин. Так, ну начну с того, что, да простит нас уважаемый участник, начну с комплимента нашим замечательным ведущим. Аплодисменты. Ну, конечно, природное обаяние участника. Это кто говорит? Этакая сценическая наглость. Это продюсер девичьей группы «Лас-Вегас». С интонированием, мне кажется, практически нет проблем. Но мне кажется, что Европа... Я не ведаю. Дзявочыя гурты маюць. То есть Википедия одразу дае... Поставил 9 по одной простой причине, хотя я очень хотел поставить 10. Я апошняе интервью и некую информацию про группу «Лас-Вегас» 16-14 год. Только по этой причине, потому что мое личное субъективное мнение, что... Возможно, именно туда по распределению он поэтому работает. Вполне возможно. Но я абсолютно уверен, это мое личное субъективное мнение, что нашу страну на конкурсе Евровидения должен представлять белорус. Эммануэль, вы великолепный артист, я вам желаю удачи.
великолепная песня, я ее с удовольствием слушаю уже не первый день, поэтому огромное вам спасибо за выступление. Спасибо Ну и мне кажется, вот будет Но неправильно, можно да, было всё-таки, бы если дать Эммануэлю мы громадянство поинтересуемся у по скорой Елены процедурой. Трошкевич, Я так вот высоко оценили все остальные члены жюри выступление Эммануэля. бачу. Але сапраўды першы раз мы бачым, што адзін член журы ставіць відавочна больш нізкую адзнаку, чым Ну так. картошку и каждый год участвовать в конкурсе. Поэтому уровень его вокала подрастет за это время, и он покорит любую сцену. Вокал не Елена, спадабаўся, мы трэба сейчас бульбачкі проведем вам тоже пад'есці. обряд Ну, вельмі посвящения в цікава. ежегодное жюри. Не, И вокал вы пообещаете шикарный, Эммануэлю в насамрэч. следующем Ну, году. Песенка попрацаваць весь над дынамічная. чым, Клянете? конечно. Карцей. Ну что ж, Не хватает мне кажется, техники. всё Тут треба случилось говорить. так. Так. А Эммануэль Малайченко, такі станоўчы, такі пазітыўны чалавек. Спасибо большое. Эммануэль, аплодисменты. Добре, за не тебя, выступили. конечно. Я, конечно, рады был бы бачыць гэтага хлопца на Еўрабачанні ад Беларусі. Мы же вам говорили на старте этого эфира, что будет горячо. Але трэба бульбачкі жарко. Но мы паесці. продолжаем. И, кстати, наверное, 6 самое нумароў время засталося посмотреть перед на нами. экраны и увидеть Я так на сярэдзіну результаты трапіла. голосования. Та наступны у нас Себастьян Роас. Пока лидирует О, Зена, это швед. 69 баллов. Но мы позволим себе повториться. И, возможны такие варианты, когда участники наберут одинаковое количество баллов. Что же мы будем предпринимать, узнаем по поступлению такой ситуации. Да, Ага, то бок зараз мы не ведаем желаем нават, што удачи будзе. каждому конкурсанту Калі вместе будзе с нами. аднолькавая Желаю удачи колькасць и партнёр баллов. национального отбора международного конкурса Евровидение 2019 «Чай Липтон». Чай Липтон согревает душу, раскрывает эмоции, сближает сердца. А чому ви Липтон зараз я бачу, що на откройся першому тому, місці? что А, действительно Артем просто по порядку. виступав. Так, так, так. Мгм. Бок Міша ўсё ж таки будзе на першым месцы нейкі час. Але гэта будзе. Я за Мішу. Ну, як Міша ўжо зараз пажартаваў у Грін-рум, як ён сказаў, Ну, ён так Не саркастычна, да? Гэта ўжо не мае ніякага Ну, значення. сэнсу, Чаго да. вы пытаецеся, За як Мішу будзе мы мая за песня Мішу. гучаць у Еўропе? Проста ў Мішы насамрэч класная будучыня, ў гэтым упэўнена. Ён, дарэчы, Конечно. калі ў нас быў на інтэрв'ю, ён казаў такую рэч адну. Але гэта будзе будучыня Не ў нас. Конкурсах песні ў іншых краінах, але не на Еўрабачанні ад Беларусі, на жаль. Так, давайте послухаем спадара Себастьяна Роаса. Давайте. Я До речі, хочу хороший принести вокалист, немного Оксана. рока на Евровидение. Alone, but never lonely. I got to go. This is how you know me. Belong, you are invited. Going home, but never getting close. There's a door to lock, a distance we must walk. There's a silence we must conquer and to talk. There are questions you may help me understand, like why you try to hide each time I give my hand. Alone, but never lonely. I got to go. This is how you know me. Belong, you are invited. Going home, but never getting close. There's a chance to take choices we can make. No more hide and seek, no shortcuts and no fake. Before I leave and go, there's a thing I want you to know. You make me feel, you help my hope to grow. Alone, but never lonely. I got to go. This is how you know me.
Што здарылася? Што гэта нейкая хіба ў трансляцыі, ага. Нешта здарылася з трансляцыяй, на секундочку, але ўсё скончылася добра. Себастьян Рок. Слухайте, ну шведы — гэта адна з самых музыкальных нацый у свеце. Прадстаўнікі Швецыі вельмі часта выйгравалі Еўрабачанне. Хаця не рэкорд у Ірландыі, як мы ведаем па перамогах на Еўрабачанні, ну але са Швецыі вельмі шмат розных поп-гуртоў, абсалютна рознага кшталту. І не поп-гуртоў. Чарговая балада. Да, вось мне цікава нават, што суддзі скажуць, бо гэта вельмі было падобнае на, ну так, па баладзе гэтай, на песні Евы. Хаця Ева мне спадабалася. Ева была хорошая, а Себастьян таксама хорошая. Што ты ведаеш пра Себастьяна, Марыя? Себастьян, насамрэч, грае ў хард-рокавых і рокавых гуртах, але яшчэ ў гурце, які называецца «Ліверпуль», і гэты гурт, скажем так, індорсер гурта «Бітлз», таму што ён грае ў... Страшнае слово, як ты сказала, толькі што. Ён, карацей, выконвае афіцыйна песні «Бітлз». Так, і самы вядомы у краінах Скандынавіі. Мы ждем ваших оценок. Нас пытаются, ці пела ўжо Зена, так, Зена ўжо пела. А ён запытаўся, так? Нет, тут у нас неблагие атрымала адзнакі. Да. Так, ну бачым ужо одну семерку. По-моему, это первая оценка от Елены Атрашкевич, самый высокий балл. Десятку. Вот адчуваецца, хто ў якім часе рос. Хотя так. Вот хто рос у часе мелодичных балладаў Раймонда Пауэлса. Семерка таксама. А семерка это ведаеце ад кого? Глеба Давыдова. Чуть-чуть, поэтому можем очень смело обсуждать. Ёсць контраст, реально. По-моему, очень неплохая песня, очень симпатичная, красивая. Дима Колдун поставил десятка. Единственное, что, как мне кажется, Алекс она Дэвид немножко, ну, чуть-чуть не сегодняшних лет, скажем, не 19. Браво, ну, браво. Просто мне парень из молодечно предыдущий, для меня лично, ну, гораздо круче. Хорошо, Валерий, ваша оценка ясна. It's okay. Дима. Sebastian, I like this song because in this song you have a little bit of Belarusian spirit. Боже, я каждый раз кричу Belarusian, мне хочется опрануть шапку-ушанку и хлопнуть горелочки, блин, чуть-чуть. Очень хотелось бы видеть такие баллы почаще. Чем зацепила конкретно эта песня? Так сложилось, что я была на полуфинале, и от Себастьяна у меня и сегодня бегут мурашки. Прекрасный голос, прекрасный вокал. Браво! Мурашка, Себастьян, мурашка. Елена Атрашкевич. Яна кожны раз скажа про вокал. Там вокал слабенький, тут вокал классный. Але Еўрабачанне это все ж таки не конкурс вокала, это конкурс песни. Да. Ну трэба, каб ёй хто-небудзь зараз так вот, ведаеце, локтем. Просто мне падаецца, вось кампазітар Алена Атрашкевич, яна піша шмат песень. І ёй важна ўсё ж, каб песні добра выконваліся, каб песні класна гучалі. І таму менавіта, магчыма, вось яна і звяртае ўвагу. А Себастьян на якім зараз месцы атрымліваецца? На третьем месцы. Ён на третьем, Міша на четвертом зараз, а Ева Коган на пятом. Не Себастьян. Вось, дарэчы, чым дрэнная гэтая сістэма, она забівае проста інтрыгу адразу. Ужо Михаил Сол можа пакласці на ўсіх і пачаць іранізаваць. Хаця, слухайце, можа быць, нас яшчэ нешта чакае, нейкі сюрпрыз. Не, ну так не бывае. Коэфіцыент ведуць, да, на членов журы. Все перафарматуюць. Не, мне здаецца, што гэта якраз зрабілі празрыста, максімум празрыстасці. Мы даведваемся ацэнкі абсалютна адразу. Вось, але гэта і забівае інтрыгу, конечно. Не так мы уяўлялі сабе празрыстасць. Все ж таки ўсе выступаюць, магчыма, да, а пасля, ну, я не ведаю, вельмі хутка як-небудзь выстаўляюцца адзнакі за пралез, ну, вот так вот не атрымалася. Алена Гарбачова зараз будзе выступаць перад намі. Гэта дзяўчына, якая выхаванка прадзюсарскага цэнтру «Спамаш». З песняй «Can we dream?» Can we dream? Слухаем. Yes, we can. Another night that is too easy to forget.
walking around. We go in circles, hoping that we still can find something new. And so it goes. We are all too busy. We only go trying to get breathing. Can we dream like we used to dream it? We were kids, laughing in the dark. Memories of that happy feeling now hurt me as I can't feel it anymore. Did we forget how to believe in something pure? Don't we regret we're not the ones we were before? Over and over and over again, we keep on trying, hoping that it's not in vain, not in vain. And so it goes. We are all too busy. We only ghost trying to get breathing. Can we dream like we used to dream it? We were kids, laughing in the dark. Memories of that happy feeling now hurt me as I can't feel it anymore. Can we still find it in our eyes? Can we start looking up to the stars? Can we dream? Can we dream like we used to dream it? We were kids, laughing in the dark. Memories of that happy feeling now hurt me as I can't feel it anymore. Ну, так само, песня такая, обняться и поплакать всем разом. Не, прыгожа, конечно, прыгожа. Нема, ну, як бы сумневаў у тым, што ўсё якасна, ўсё класна, але ну вот... Гэта ўжо трэцяя песня такая вось. А калі яна ўжо другая запар, такая з там пачатку 90-х, канца 80-х балада такая, і ў тыя ж часы ўжо музычная думка сягнула нашмат далей, да, і быў прагрэс ва ўсім, а мы дагэтуль тут спяваем балады 30-гадовай свежасці. Я очень хотела показать себя с лучшей самой стороны. Я надеюсь, что у меня это получилось. Конечно, всегда хочется выступить лучше и лучше. Нужно стремиться к совершенству. Працягваю заўважаць, не стамляюся, што ўсё ж такі колер сённяшняга фінала белы, абсалютна, да, так што, ў прынцыпе, у нігерыйца просто не было шансаў, ён не ў трендзе. Паша. Размышляющий. Вот появляется что первая за сцена. жарт? Высокие оценки. Алена, обрати внимание на... Я не вижу, к сожалению. Чекаем. Ты не видишь, мы тебе все расскажем. Все, яна ўжо не выходзіць у лідеры. Слухайте, у меня... Мне ўжо не будзе ніводнай дзесяткі. 59, общий балл 59, столькі ж, колькі і у Міші, да. за Михаила Солова, да. І ніводнай дзесяткі. Слухайте, ну вот цікава, две абсолютно розныя песні, да. Два просто выканаўцы з розных сусветаў. Да, з розных. Вот Майкл Соул і спадарня, якая толькі што спявала, да? Это была Алена Горбачова. І аднолькавыя балы. В Израиле придется иметь бойцовский характер. Но ведь голос-то Майя можно подлечить. Ну, слушайте, женщина не может иметь бойцовский характер. Ну, который повыше оценил. Достаточно неплохо знаю Алену, я считаю, что она потрясающая певица, у нее
фантастический красивый голос. Я сегодня не почувствовал песню. Я не услышал эту песню на конкурсе Евровидения. Для меня она оказалась какой-то такой немножко плоской. Не потому, что она плохая или хорошая, но вот она сегодня не зацепила меня с точки зрения энергии, и все. Спасибо. Ну, да, Глеб, пожалуйста. Я тоже достаточно хорошо знаю Алену, и чтобы вы понимали, насколько хорошо я отношусь. Слушай, я тоже ее хорошо знаю. Дело не в этом. Я тебе объясню другой вариант. То, что моя дочь, которая 5,5 лет, мечтает быть артисткой, и сейчас она учится в школе, где преподает музыку и вокал именно Алена Горбачева. Чтобы вы понимали, я отдал именно туда. То есть именно туда Глеб Давыдов ходит на школьное собрание. Совершенно верно. И 8 поставил. Действительно, я, во-первых, говорил свое отношение к песням, балладным песням, которые постоянно звучат на Евровидении. Я великолепно отношусь и к этой песне, она хороша, но все-таки я считаю, что на конкурсе песня должна быть динамичная. И я сегодня, в данном случае, Эммануэля и Зену поставил немножко выше, чем Алена. Слухайте, ну реальную шчырасць мы толькі што бачылі, таму што двое членаў журы прызналіся, што яны добра ведаюць выканаўцу, да, канкурсантку, але пры гэтым яны не поставили... бачыць песню на Еўрабачанні. Не бачыць песню на Еўрабачанні, поставили абсолютно не максимальные баллы, хотя, в принципе, могли. Вот видите, какие жаркие. Я не могу не дать слово Яне. Яночка, ты как в школе подняла руку, как преподаватель я хотела бы все-таки поддержать Алену. Это было действительно очень убедительно для, может быть, для сегодняшнего дня или... Я погоджусь, вельмі моцны голос. Моцны, прыгожы голос. Яна прыгожая. Але песня, ну, не формата Евробачення абсолютно. Тут это прекрасная песня. Так. Ну, ну, примите комплименты, вы действительно божественная певица. Але яны амаль нікому не кажуць, што там песня кепская, ці там голас не вельмі... Песні хорошыя, іх ужо ў дзесятку. Ну так. Але, конечно, я не ведаю, глядзелі вы калі-небудзь украінскія адборы. Ва Ўкраіне таксама сядзяць артыст, і пасля кожнага сядзяць журы 3 чалавекі. 3 чалавекі могуць вырашыць все. Вось, і пасля кожнага выступу там канкрэтны разбор палётаў. Прытым такі разбор палётаў, што ну тут просто чалавек можа праваліцца. Там Андрэй Данілка просто можа нават і, прабачце, мацюкнуцца ў эфіры. Ну, вось. Собирается кому-то ставить палки в колеса, я думаю. Кто это? Что это прям провокация назревает. Провокация назревает сапраўды, потому что наступный удельник конкурса это город провокация. Это было... Все устраивает. Прям не хочется как-то поспорить жюри. Мне кажется, завысили оценки, правда. Завысили, хорошо. Саша? Ну, конечно, я згодна. Вот если вы выиграете, я згодна з тим, що зависили. Кому? Крышку. Ну, ось минулый выступал. Я тренировалась. Яны ж про себе. Я думаю, у нас будет очень легко найти. Яны мне сподобались, вельмі. 4 уникальным буквам. Это такой шифр. Наберите в гугле, найдете. Ну, всем такие оптимистичные, такие классные. BLGN. Мы хотели найти 4 уникальные буквы. BLGN и Мирекс. Б есть такое название, Б есть. Яны вельмі гумарныя, класныя, з імі вельмі прыемна весці эфір. Скажу вам, что до холеры у интернете, чего называется BLGN, треба распавесці хлопцам. Я просто говорила Саша Балаган, потому что это ведомый электронный музыка з Витебску Саша Балаган. BLGN — это Балаган. Так, так. The jury gave you. Что ты думаешь об оценочках, которые тебе поставила жюри? The points, I can't say so much about the points, but I understand that... Дмитрий Колдун enjoyed. Дмитрию Колдуну понравилось. Yes, and well, I've been here for a while now, so maybe I'm becoming a Belarusian with the music, you know. But you know, one guy said that your song is a bit old school. Я говорю о том, что, ну, считаешь, один из членов жюри сказал, что это немножечко староватая композиция вот в таком стиле. What do you think? Well, if it's old school, they still live, right? Он говорит о том, что если музыка старая, но она все равно... Дарэчы, вось Сергей Малиновский, глядзіць таксама з нашай трансляцыі. Не старая, а вечная. Вечная. Ну, у нейкім сэнсе ён мае рацыю, канешне. Вось Сергей Малиновский, дарэчы, пракаментаваў нашыя выступ дакладней, нашыя патугі і выступ Себастьяна, напісаў, што гэта першае ідэальнае выкананне. Ну, мне дык і Мішана выкананне таксама было ідэальнае, але, ну, не спрашаюся з Сергеем, Себастьян сапраўды выдатна проста выступіў. Да, конечно. Конечно, так себе беларускае слово. What else?
Привитания! Есть, нарешті. Дякую, нарешті. Это были два. Ранее были слова «Ой, лявон, ніху лявон полюбіў», і вось гэта два першых слова па-беларуску за всю трансляцыю. Беларускага адбору на Еўрабачанне. Час такі і лёс такі, як спяваў, не памятаю, у нас хто, будзе гурт адна «Сябры», песня па-беларуску, гэта будзе «Чаравала» і гурт «Аура», таму мы чакаем беларускую мову. Справа в том, что у наших комментарах зараз люди пишут про то, что ангельская мова белорусских выканаўцаў для англамоўнай аўдыторыі будзе як наждачкой по вушах, да? Вось, то бок ніхто з наших не мае, хотя б близко ідэальнага нейкага вымаўлення. Не, я могу не погодиться. А зрабіце, калі ласка, цішэй крыху. Я не пагаджуся з тобой, Паша, тому што маладое пакаленне, той же Міша Соул, тая ж Зена, яны добра гавораць па-ангельску. Разумееш, гэта ўжо не тыя людзі, каму па 40 гадоў, у каго быў пераходны перыяд. Пра апошнія балады мы, напрыклад, можам сказаць. А памятаеце, на адборы была жанчына у такім берэце ў чырвоным, якая просто прыехала з Злучаных Штатаў Амерыкі. Хаця вучылася ў Мінску. Вось, да, і вот у яе, конечно, была ангельская, так ангельская. Але фрык-нумар, які не прайшоў усе адборы. А сколькі прыкладна Еве? Еве гадоў 20. Да. І я вось там папракалі ў нашых каментарах, што ў яе не вельмі добрая англійская мова. Мне падаецца, што я б хацела паглядзець на беларуса, які сапраўды ідэальна валодае, ідэальна вымаўляе англійскай. Канешне, трэба імкнуцца да дасканаласці, але гэта праблема нашай краіны і трэба яе вырашаць. Паша? Все вучым ангельскую. Насамрэч, абсолютно слушная парада. Без англійскай мовы зараз просто не туды і не сюды. Ведаеце, зараз трансляцыю глядзяць еўрафэны з Германіі, якія з намі пазнаёміліся, калі мы ездзілі ў Кіеў. На Еўрабачанне, так? Даніэль, Бібі. Бібі, нават баюся уявіць, што гэта было. Алена Гарбачова таксама зараз ужо падышла ў Green Room. Не зусім грын, але там не менш. Сапраўды, засталося 4 нумара, вяртаемся ў студыю, і гурт «Правакацыя». Гурт «Правакацыя», наколькі я разумею, гэта такі вот сталы, абсалютна удзельнік адбораў на Еўрабачанні, які ні разу дагэтуль да фіналу конкурса... Ці даходзіў, Паша, здаецца, даходзіў. Не, я маю на увазі да фіналу адбора даходзіў, а вось на сам конкурс не ездзіў. Шмат хто не ездзіў на сам конкурс. Бадзёрыя хлопцы, як Саша Чарнуха пажартаваў, што у іх за год, яны такія памажнелі за год, паглядзім, наколькі яны памажнелі ў музычным плане. Самая шчаслівая цифра 7. 7, сёння 7 сакавіка. 7 сакавіка. И мы глядим визитку гурта «Провокация». Это такой визит. Так. А после этого все люди были в Сомере счастливы, и чтобы все люди улыбались, дарили друг другу хорошее настроение и дарили свои улыбки. Были не только победы, были, конечно, и поражения, но я и Артем, мы не сдавались, мы закалялись этими поражениями, старались исправлять свои ошибки, искать в себе что-то новое, открывать новые таланты и двигаться дальше вперед. И вот наша цель сейчас поехать на Евровидение. Мы должны победить, потому что мы молодые, талантливые, классные. А еще очень скромные. Everybody say yeah, yeah. Well, that ice cube in the cold cocktail. Yeah. How can somebody you love drop a text, tell him I love you, hello? How can somebody you know broke your heart, still you love, let you suffer? What original girl danced in your life? Throw away your clothes. I want you to do it better. Running away from the sun. I won't stop the night. La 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 la. Running away from the sun. Just can't say your love. La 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 la
wasting time. Let me go, yeah. When I want to kiss you, don't look away. Let me know, away from the sun. I just stop it like running away from the sun. I won't stop the night. Ну что, а мы не верили. А тут такая добрая заявочка. Нормально так динамично, позитивно. Ну, слушайте, у Меру неформальная песня такая. Нет, вельми стандартная. Ну что вы, нет. Ну что, стандартная. Подобная на Зены, да, Алина Ланской, да, Салео. Ну, это все одним это. Вельми шмат подобных заявок. Мне падаецца, яна выбіваецца на фоне іншых. Не, я не сходна. Яна сапраўды адрозніваецца, і яна, ну, не вот эти вот завывания. Не голосовала. Ну вот зараз поглядим. Я ведаю докладно, кто не будет в жюри голосовать за эту песню. Кто? Давай. Кто? Нет. Давай. Алекс, когда я Паша, побачу эту семерку, до речі, це була знака менш за семерку. Не было ни разу. Жюри, она такое корректное. Побачим, кому тройбану лепить. Нікого не хоче кривдить, в принципе. Ну, хотя здесь это же финал. Так. Девяточку нам дайте, ну девяточку. Так. Напруження. І ёсць эта семерка, про яку я казав. І хто гэта, Паша? Яна определяется так. Не подсказывать друг другу, уважаемые члены жюри. Итак. Яна. Практически все жюри проголосовали. Нема десяток. Итак, вот он. Нема. Общий балл. Ваш сегодня 55. Аутсайдеры. 55, і гэта толькі на 1 бал больше, чым у Евы Коган. Цікава тут, що тут жюри скажуть, бо песня, конечно, не баллада далёка. Давайте послушаем, что зараз будет говорить жюри. Вполне возможно. Яна, считаешь, есть ли в Евровидении какой-то формат? Эта песня, она такая танцевальная, веселая. Может понравиться Европе? Песня неплохая, скажу так. Цепляющая. Ну, по крайней мере, я пыталась следить даже за публикой здесь. Бо к нам глядачам сподобалось, видать, танцы, да? Ритм был в этой песне, такие ритмы. Они 7-е, я в жюри под 7-м номером. Ну, еще я родилась 2 августа. 7 плюс 2, 9. 2 августа. Это 8 плюс 2, или что? Ну что ж. Да, ну помылилась господарыня. Он сказал, что он очень любит это и смотреть по сторонам. Дим, мы знаем, что красиво говоришь. Мне все понравилось. У меня единственный вот вопрос к чистоте исполнения. Вот когда были интервалы, было как-то так, не знаю, кто там из вас. Интервал, когда хлопцы пели двумя голосами. Кто там немножко не попадал. У терцию. Я когда не попадаю, я всегда сваливаю. И у другие интервалы. Но тут продюсер разберется. А как вы считаете, кстати, вот эти восточные мотивы, которые звучат в проигрыше? Ну да, правда. Такие усходние были. Ну, и Евробачение у Тель-Авиве, да. Ближний Восток. Я не знаю. Вот, по-моему, и не согласен Алекс Дэвис с тем, что эти восточные мотивы. Нет, я как раз-таки, ну, то есть песня достаточно зажигательная. Владивосточные мотивы. Кирилл Гуд сегодня у нас на вокале. Кирилл Гуд мусіць ехаць на Евробачение в Беларуси. Вот это классный выканаўца, классный композитор, суперский хлопец просто. А ён на бэк-вокале. Ён удзельнічаў у адборы ў мінулым годзе, наколькі я памятаю. И он был у тройцы лидеров. Мне не хватило еще Капота, например. Я не знаю, может быть, группе провокации тебя не хватило просто на сцене. То есть потом не факт, что Капот потом там будет в Тель-Авиве, правильно? Да, ну слушайте, может, я не знаю, может, вам костюмов сегодня не хватило, вот они у вас не полные, фактически 1 на 2. Ну что ж, Юрий... Не благо. Это был панч просто. Это ведущая сказала, так? Так. Это было зажигательно.
Не, ну гэта было круто, я не ведала, нормально, что да, тебе это не было сподобалось. абсолютно- Это было не настолько... Мы тут с вами разошлись у поглядах. Не. Не настолько дрэнна, колькі поставілі балаў на Не, натуральна, што фінал окей, але не. Пачалася густаўшчына ўжо вось Ну так, мы ўсе на сёмым нумары пасварыліся журналісты Еўрарады паміж сабой і разышліся ў меркаванні. Зараз хто? Зараз будзе... Як мы сварымся, Хто дзякаваць застаўся? Богу. Аура Зараз будзе засталася. рэкламная паўза, як мы сварымся, дзякаваць Богу, ніхто не бачыць, акрамя тых, хто ўсталяваў камеры ў нашым офісе, камеры, пра якія мы не ведаем. Так, ну давайте подведем нейкія прамежкавыя вынікі. Прамежкавыя вынікі. 7 нумароў мы адслухалі. З іх было некалькі баладаў, і журы адназначна сказала, што балады яно не хоча бачыць на Еўрабачанні ў гэтым годзе Беларусі. Летась была балада, яна не пракаціла, балада з ружай, з крывёй і ўсё такое. Вось, і таму трэба нешта абазёрае, таму што па-за летась быў Наві Бэнд, гэта было больш дынамічна, больш яскрава, і ўсё ж відаць, хочаш нейкага паўтору. Але хрусці папала. Да не, 16-е наше месца, нармальнае для нас месца. Для краіны, дзе няма шоу-бізу, нармальнае месца 16-е на Еўрабачанні. У лідарах у нас Зена, у яе 69 балаў з 70, і да гэтага паказчыка, ну, амаль ніхто, ну, хаця это шчыра, ніхто блізка не падышоў да гэтага паказчыка. Ну, гэта па меркаванні, чакайце, гэта па меркаванню журы, ніхто блізка не падышоў да паказчыкаў Зены. Вось так. Меркаванне наше, маё, прынамсі, адрозніваецца. Тваё меркаванне, хто лепш? На другім месцы якраз зараз BLGN and Mirex. 65 балаў. 62 у Себастьяна Роса. Мне спадабалася Ева вельмі. Міша, канешне, безумоўна, Міша. Это вось моя тройка фаворитаў будзе. Трэці. Двойка, да. Да. А трэці, ну, правакацыя мне спадабалася. Я б, напэўна, такое вось у навушніках не слухала, але для песні на Еўрабачанні, мне падаецца, не самы там кепскі варыянт. На один разочак. Ну, ведаеце, так, у вушах можа б і засела. А засела. я пад такое ў спортзале, напрыклад, на дарожцы пабегла бы. І, ў прынцыпе, ну, не так уж і блага. Калі ёсць у песні прымяненне нейкае. Калі браць песню, напрыклад, што я магу сказаць, калі браць менавіта песню, лепшая песня для Еўрабачання была у Мішы, у Майкла Соула, і Мірекс і Балаган — гэта другое месца. То бок гэта песні, яны дзве розныя песні, але яны сучасныя. То бок гэта сучасная Беларусь. Вось. Калі браць іншае выкананне, напрыклад, дык сапраўды там Себастьян Рос, ён круты. Добра выступіла Зена. Тут нічога не скажаш. Я нават Алёну Гарбачову быў тройку паставіў, потому што выкананне, вот менавіта голас, да, вакальныя дадзеныя у яе абсалютна на ўзроўні. Але ведаеце, што я яшчэ хацела адзначыць? Вось сэнс песні Михаіла Соула. То бок яна такая называется Humanize, чалавечнасць. Мне падаецца, што вось у гэтым годзе будзе Еўрабачанне ў Тель-Авіве, і гэтая песня вось менавіта па сэнсе, яна добра падыходзіць пад гэты фармат. Я згодная. У чаты Еўрарадыё працягваюць скідваць рэкламу тэлеграм-каналаў з рознымі наркотыкамі на пад'ездах. Что, просто читаю, что и это, конечно, такая проблема абсолютно для Минска и для всей Беларуси. Новая реклама з'является. Так, ладно, але мы про гэта будем писать репортажи, а это просто реклама. Это же была рекламная пауза. Ну, зараз яна яшчэ ідзе дагэтуль. Так, Паша, твоё меркаванне. Да, давай, Павел. Мы з Настей ўжо... Ой, слухайте, ну я такі спецыяліст, ну шчыра. А я такі спецыяліст. У нас тут Маша только. Ну ладно, музыкальная школа, класс фортепиано, я уже... О, Паша, класс фортепиано, не все. Ладно, я тоже так само амаль скончила музычную школу. Амаль? У далеком минулом. Амаль не лечится. У кого нема 8 годов сольфеджио за спиной, той... Тут у мяне пыталіся, ці магу ли я пець? Магу. Спой што-небудзь. О, дарэчы, хто можа паўтарыць хоць адну песню, якія ўжо прагучалі? Вось проста на запамінальнасць песні, таму што выходзіць артыст на сцэну Еўрабачання, ён мусіць спець, і ўсе мусіць запомніць і выбраць гэтую песню. Вось давай, Паша, што ты запомніў? Шчыра, я ніводнай песні не магу паўтарыць, абсалютна. Але я і не спрабаваў іх запамінаць. Але мусіць быць такая фішка, што ты пачуў, і адразу яна запала табе ў галаву. В прынцыпе, да, это класны эфект. Ну, конечно. Як бы быў. Вот я магу, дарэчы, зараз паўтарыць
песню, якая ў мінулым годзе выйграла Еўрабачанне. Давай, той. Вось я яе помню. It's not your toy, not your toy. Вот это вот я могу повторить. А вот ніводнага... Ну, але, можа, это просто у меня голова дзіравая. Ну, тут... Humanize, да-да-да, humanize. Ага. Да, я таксама могу згадаць матыў песні з Михаила. І... Вяртаемся, хаця мне здаецца, што яшчэ адна. Не, вяртаемся ў студыю. А я Мірыкса Балагана магу. Зараз мы будзем слухаць песню гурта «Аура». О, беларускамоўная песня «Чаравала». «Аура», наколькі я памятаю, выйграла вельмі такі значны прыз за духоўнае адраджэнне, прэмію за духоўнае адраджэнне. Так што я б Юлія Быкова разам з Евгеном Алейнікам, сваім мужам, гэта гурт «Аура», яны напісалі цыкл, я так разумею, «Куточак Беларусі», і вось гэты цыкл ён і атрымаў гэтую прэмію за нацыянальнае адраджэнне. Чаравала гэта частка гэтага цыкла? Не, гэта асобная песня. Канешне, на Еўрабачанні па правілах мусіць быць новая песня. Моя мечта привести Евровидение в Минск. Дарэчы, Меліціна Станюта будзе танцаваць зараз пад гэтую песню. Так, таму будзе цікава. Беларуская гімнастка. Трэба паглядзець, звярнуць увагу. Ну, напрыклад, вось эксперт Сергей Андрыянаў, ён лічыць, што гэтая песня акурат такі мае перспектыву на Еўрабачанні. Ён падкрэсліваў, што песня Майкла Соула, гэта будучая Беларусь, гэта сучасная Беларусь, маладая Беларусь, гэта як бы такі адгалосак той Беларусі, у якой мы яшчэ таксама жывем, гэта та самая савецкая эстрада і так далей. Але тым не менш, мы зараз будзем слухаць аднаго з фаварытаў. Так, пагналі. Зена 69 балаў, ці зможа «Аура» набраць 70. Слухаем. Темру лесов, в ночь купальскую и шла и снов, небу каску яка приворожить свой лёс. Чаровала, чары-чары чаровала, небы зоры малявала на воде. Чаровала, кветку папороть шукала, таямницы отчиняла для тебя. Солнце мое еще не взошло, недзе здалёк, зіхаціць яно там, дзе гопіць шчасця нам. Чаровала, чары-чары чаровала, нібы зоры малявала на воде. Чаровала, кветку папороть шукала, таямницы отчиняла для тебя. Чаровала, чары-чары чаровала, небы зоры малявала на воде. Чаровала, кветку папороть шукала, таямницы отчиняла для тебя, для тебя. Гэта было магутна.
Гэта быў вельмі прыгожы. Аллилуйя, это Леонард Коэн. Не, у дадзеным выпадку тут, конечно, самый прыгожы нумар на сёння. Тут аб'ектыўна просто. Дзяўчаты, і Юля, і так і мусіла неяк быць. То бок класна, класна. Меліціна, конечно. Вопратка такая. Ну, уборы, это просто шикоўна. Это реально дизайнеры працавалі, реально люди продумали. І пластика вось такая. Ну что, Меліціну станюту на Євробачення. Драма. Было б круто. Прыйшоў час выставлення ацэнак. Цікава, што зараз паставіць І калі мы зараз побачым хаця б одну девятку, гэта значыць як мінімум нічыя. Калі две девяткі, гэта значыць... Я думаю, 97% все, это капец. Что? Зена поедзе на Евробачение от Беларуси. Хотел я зараз сказать 97,9%. Я еще не бачу. Ауры выставляют вельми низкие баллы. Ну, насамрэч, шкада. Ну, Одиная песня по-белоруску. Одиная песня по-белоруску, одиная песня с классным баллада зноў. Черговая баллада и усім. Не, у дадзеным выпадку то, что в балладах, это не важно, поверьте. Дзеля справедливости усім балладам наша жюри поставила низкие отзнаки. Ну, 6 восьмерок и 1 семерка, и гэта перадапошняе месца. Дима Колдун разом с поставил провокацией. семерку, так? Так, Дима Колдун. Ну, если мы говорим о конкурсе Евровидения, а не о конкурсе какого-то национального достояния, национального искусства, то все-таки там хоть что-то должно быть модным. Либо это аранжировка, если мы поем не модно, на кажа Дима Колдун. нашем языке, ну, либо... не модно. Дзяўчаты выглядаюць модно. Стылёва, але не модно. Нет, яны выглядаюць модно. За исключением прекрасного танца. Спасибо вам большое. Это было действительно красиво. Голос тоже прекрасен, но сама песня и сама вот эта вот обстановка не вызвало у меня никакой ассоциации с конкурсом Евровидения. Что Меліціна сустракаецца з Віталіем Гурковым, да? Например, в Израиле полюбили бы обряд школы. Когда что жюри гэтага не ведае, потому что... Никто не знает. Я думаю, это могло повлывать на выставление оценок. Так, давайте не будем про гэта казаць. И Алекс, вот давайте по порядку, ваше мнение. Я хочу сказать одну такую вещь. У Ауры есть потрясающий этнопоп, да, то есть который действительно, ну, то есть в творчестве Юлии так само правда. Масса песен, которые сделаны действительно с ощущением все-таки правильной этники. Мне кажется, что в этой песне хорошая мелодия, но вот именно действительно оболочка ее, она какая-то вот, ну... Троица, коли-нибудь не ходила на отбор. Палац ходил. И як не прошли у финала, да? Это был, я уже не памятаю, давно вельми было. Я памятаю только, что Хоменку зрабілі вока, як у Мерліна Мэнсона. Спасибо, Алекс. То бок адзіныя, у прынцыпе, фолк-прадстаўнікі ад Беларусі. Это был первый досвед Александры Константин. Нам реально очень тяжело судить, потому что с этими людьми... Вось нам пишут у комментариях, что калі б Ауры было 16-18 год, яна взяла першае месца, як вы думаете? И вообще оценивать коллегу... То бок эйджизм з боку журы. Но мне здаецца, что гэта немагчыма, потому что само журы, у прынцыпе, ну, такого ж узросту, нават старэйшае, чым Юлія. Такого ж і старэйшае. Я думаю, что немагчыма эйджизм. Калі перарабілі, можна было перарабіць аранжыроўку гэтай песні і зарабіць цалкам модна. І да фіналу можна было б гэта таксама зарабіць. Я не лічу, што... Але мне здаецца, што справа ў тым, што Аура так бачыць. Яна не хоча перарабляць аранжыроўку сваёй песні на нейкі іншы лад. Яна проста бачыць гэтай песні так. Але просто суперские, ну... Костюмы, нумар, все было на Лукашук пишет, девушки клумбы, не смитер, девушки прихожуни. Тут у нас пошли эти, налеплять цетлики. Минулый гурт штаны. Да, гурт штаны пишут нам в комментариях про провокацию. Зараз девчонки клумбы. Так, мы глядим. Мы глядим. Ну, все ж таки, пока что Зена перемагае за адрывам. Два удзельнікі у нас засталіся. Гэта Наполі і Кейсі. Наполі. Ольга Шиманская, дзяўчына, якая 6-й раз ідзе, спрабуе сябе на Еўрабачанне. Звычайна, яна набывала сабе песні у замежных аўтараў. Сёлета ёй напісала песню наша дзяўчынка, якую завуць Александра Ткач. Александра, альбо яе яшчэ завуць Леслі Велда. Дык вось, Саша Александра зараз жыве у Вене, вучыцца ў Венскай джазавай акадэміі, ну, у установе, якая вось джазам займаецца, так? І яна цудоўная сама аўтарка, яе песні гучаць
у Америцы и выдаются на крутых лейблах. Сур'ёзна. Так, і ви зараз провокація, правда. Добре, зараз я выйду. Да, ну, кожаные штаны есть, конечно. Ну, это да. же что-то, как всегда, мы что-то не доделали, не доучили, не допели, не дошили, не донесли машину. Простите, а вот где вторая половина Кадиллака? Мне кажется, этот вопрос мучает не только меня сейчас. Осталось на СТО, просто у нас не хватило сил за 30 секунд и вообще и времени и вынести ее на сцену. Поэтому вот так. Да. Слушайте, ну, в одном из интервью вы признавались, что на национальном отборе вы планируете порхать как бабочки, но при этом... жалить как пчелы. Получилось? Другий баллоник лопается. Ужалили как надо. Ужали? Ой, ребят, ну, на самом деле, а почему в этом году без льда? Вот я в прошлом году запомнила эту огромную льдину, которую вы просто тащили через всю студию, 600 метров. Он слишком быстро таял. Вот. Очень жарко, и поэтому Вось ведаеце, вот вы казали, ці запомню я какую-нибудь песню, але вот чаровала вот это вот, и ну, засталося неким чином. Засталося. Ну, мне так само, правда. Чаровала, но это потому, что это подобно на Аллилуйя, тому як бы мотив знайомий. Але она засталося, правда. Высказали свою точку зрения. Ой, ну, сумно, довольно сумно коментує гурт «Провокація». А ось Юлія, що скаже зараз Юлія, до речі? Ну, как тут можно сказать? Ось Юлія? Юлия Быкова. Можете как-то прокомментировать? Может быть, вы с кем-то согласны, не согласны? Вы знаете, на то и непредсказуемость конкурса Евровидения, что пока он не пройдет, пока не съездит наш представитель, я не могу сказать, насколько жюри не ошибается. Ну, ніхто не може сказати, коли щиро. По статистике, ну, але рація є у гэтым. В Евровидении побеждали композиции Пригожая именно на такая. английском языке. Считаете ли вы вот уже даже на эту минуту определенным риском тот факт, что вы подали заявку именно с белорусскоязычной композицией? Нет, я не считаю. Дело в том, что если бы у меня в планах было повеселить Европу английским белорусского производства, я бы, наверное, это сделала. Класс. Но у меня были другие планы. У меня я хотела дать 3 минуты красоты, гармонии, очарования своим произведениям. И я считаю, что белорусскую мову мы очень недооцениваем. И я надеюсь, что эта ситуация все-таки будет исправляться. Дякую, потому что пока мы не начнем слово. продвигать свое, у нас не будет развиваться ничего. Спасибо большое. Это была Мы можем почать просовывать в Европу свою ангельскую мову. Ну, мы гэтым займаемся уже 15 гадоў, Паша, ведаеш. Дарэчы, годны быў адказ вельмі ў Аўры, і я нагадаю, што ну, не заўсёды англамоўныя кампазіцыі выйграюць. Узгадаем нават 2017 год Салвадор Сабрал, які выдатна заспяваў на сваёй партугальскай роднай мове і быў лепшым. Зноў рэклама? Да, нейкі партнёр паказа ў нас з'явіўся. Цікава, я не разумею з гэтай рэкламы, што гэта менавіта за партнёр паказа, але можа гэта і добра. 2 нумары засталіся перад намі. Інтрыга зараз палягае ў тым, ці змогуць Напалі, ці зможа KC набраць 70 ці 69 балаў, 70, каб перамагчы, 69, каб падзяліць першае месца з Зэнай, і мы не ведаем, і нам Тэо не сказаў, хаця збіраўся, што ж будзе, калі будзе нічыя. Вось 2 ўсяго нумары засталіся, і мы ўжо дакладна затое ведаем, што не прайшлі на Еўрабачанне ад Беларусі Майкл Сол, Ева Коган, BLGN and Mirex, Себастьян Рос са Швецыі, Алёна Гарбачова, гурт «Правакацыя» і Аўра. Сумна. Нават вот сумна. Вот мы ўжо гэта ведаем. Калі мы ў 23:36 ведалі вынікі нацадбора. Нагадаю, сёння не будзе галасавання ад гледачоў, не будзе вось гэтых 10 тэлефонных драматычных хвілінаў. Не, у мінулым годзе ўвогуле паўгадзіны можна было галасаваць. Так. Вось, таму не, 10 хвілін не будзе. Ёсць, канечне, в этом і плюсы, уже да палуночы. Дарэчы, калі ўзгадваць украінскі адбор, акурат, як бы там не разбівалі сэрцы журы гэтых выканаўцаў, так, але ўсё вырашае публіка. То бок, ёсць такая павага да тэлегледачоў, і гэтай самай павагай тэлегледачоў яны і прывабліваюць. То бок, украінцы рэальна сочаць за Еўрабачаннем. Все вырашае публіка. То бок, журы спачатку всіх крытыкуе, разбірае, раскладае. Все одно, что публика вырашыць. Так.
Ну, бок публіка слухае журы і вырашае там ці прымаць ці не прымаць. Галасуюць, все галасуюць. І як бы да конкурсу сапраўды інтарэсна, такі нармальны, салідны, і Еўрабачанне глядзяць. Нам таксама трэба, канешне, эксперыменты з фарматам гэта добра. І трэба глядзець Еўрабачанне. Я згодная з тым, што пара нам як бы пераставаць смяяцца над сабой. Я памятаю, зусім недавно на вялікай размове Александр Лукашенко сказаў нешта, я не дакладную цытату, да, не узнаўлю, але сказаў нешта, все ж таки, відаць, Еўрабачанне мы не выйграем. Ну, уже столькі год, і неяк мы не можем. І такія песні былі, і такія, і ўжо на беларускай мове былі. Гэта зусім не столькі год. 15 год для краіны 42 краіны, для нашай краіны 15 год толькі гэта гісторыя. За Аўстраліі нават уже ў Еўрабачанні прымаюць. Яны менш, але просто ўсё роўна мы не можам знайсці сваю лінію. Я лічу, што наша лінія гэта моладзь, наша лінія гэта фрыкавасць, але наша краіна пакуль не гатовая да таго, каб фрыка адправіць на Еўрабачанне. Гурт Касіяпе на Еўрабачанне. Вы уявляеце, калі б яны выйшлі? Але слухайце, на гэтым адборы, да, былі вельмі класныя хлопцы, там у іх некая была песня пра бульбу, да? Блин, Акабульба. Блин, яны не так спадабаліся, так хацелася, каб яны паехалі. Мне падаецца, яны там усіх парвалі. Ну, яны вядомыя хлопцы, і было б нармальна. Колькі разоў мы мусім не адправіць фрыкаў на Еўрабачанне, каб зразумець, што трэба адправляць фрыкаў. А калі шчыра, ўсё ж такі я не магу у зусім кансерватыўнасці папракнуць тых людзей, якія пасылаюць людзей, выканаўца ад Беларусі на Еўрабачанне. Таму што быў і гурт Light Sound, у прынцыпе, да, неблагі бойс-бэнд з такой драйвовай песняй. Маладыя, да. Значыцца, пасылалі Наві бэнд, да, таксама маладыя, таксама з такой песняй, жывенькай, добренькай, да. Вось, яны прайшлі ў фінал, у адрозненні ад таго ж Алексеева, які таксама быў малады. Гэта, канешне, не фрыкі, да, але, гэта свежая такая. Аптымістычная такія, новая хваля. Класная. З іншага боку, канешне, былі ў нас Анастасія Віннікова. Да, гэта... Вось гэта быў фрык. Дарэчы, это нармальны быў фрык. Таму што выйсці на сцэну і заспяваць I love Беларусь, так можа зрабіць толькі фрык. Это такі канфармістскі фрык. Я не ведаю. Все ж такі, я па-іншаму уяўляю сабе фрыкаў, гэта хутчэй комплімент да Анастасіі Віннікавай. Так, мы вяртаемся ўжо. Вяртаемся. Конкурса «Песни Евровидения 2019». Друзья, мы в прямом эфире. Все меньше времени остается до того момента, когда мы узнаем имя победителя, имя того артиста, который представит нашу страну на конкурсе Евровидения. который пройдет в Израиле, друзья. Всего лишь 2 конкурсных выступления остается нам услышать и увидеть. И мы не будем томить вас, уважаемые телезрители. Встречайте на сцене финалистка под номером 9. Напали. Давайте. Sometimes to us
this nasty way, let it go. Слухайте, ну і знову ж, це було моцно. Наша фіналістка під номером 9. Але і знову ж, це була баллада. Ну и что? И мне кажется, что тренд сёлетнего отбора заключается в том, что баллада отстанет баллов на 10 от Зены. Я хочу Але это классная баллада. Да, я лишу, что это классная баллада, потому что я написала 18-гадовая девчина. Мария, лепш распавядзі нам, чаму не было визитки. Вот так. Я думаю, что все зауважили, что визитки не просто было. тупо не было. Давайте так, я спынюся, калі пачнуць выставлять баллы. И я, до речі, за Олю, я скажу, что яна змянила амплуа, яна звычайна такая была секси герл на минулых отборах, а зараз яна такая вельмі, ну, у вобразе. Яна, до речі, вельмі добра заспявала, и, ну, реальный конкурент Зені. Не? Не, я згодна, мне вельмі спадабалася, я запомнила мелодию, класс, просто супер. Кто-нибудь расскажет мне, чему не было визитовки? Зараз, почекай, я просто боюсь, что зараз пачнуць уже называть баллы. Еще, ну, я Ладно, карасей. Визитовки, наколькі мне вядома, здымаліся ў один дзень, а Вольга жыве на Кіпры, і яна просто не паспела прылясець, але так, не атрымалася перазняць ці дазняць просто, і таму яна без візіткі засталася. Что ж, драматычна. Калі зараз мы побачым хотя б одну восьмерку, хотя б 2 девятки, это значит, что только KC зможа спыніць, только KC зможа спыніць. Ну и что, 7, все. 7, не будет. Есть только один шанец. Можно ее 7 было поставить. Есть только один шанец спынить. Офигеть. В гадаванку Віктора Дробыша Зену на шляху. Да, слушайте, это другий раз запар от Беларуси. Не запар. Айван, калі ездил? Айван ездил до Нави в 16-м году. Спасибо большое. Да, слухайте, але тым не менш, другі раз от Беларуси поедзе выканаўца гадаванец спрадзюсаваны Віктором Дробышем, калі зараз я вам скажу одну рэч, что, например, мне дзіўна, можно я скажу, что мне дзіўна з Зенай, что тычыцца Дробыша і Зены. Мне дзіўна тое, что Дробыш ніяк у гэты раз... совершенно не зацепило. Ладно, стоп, послухаем. То есть это без сложных комплиментов, но я не вижу, к сожалению, эту песню, это песня ради песни. Да, на Евровидении сегодняшнего дня, 2019 года. Я, к сожалению, мне шкода Олю. Каждый раз я ее вот так буду громять. Глеб, ты вот согласен с Алексом, но если опираться на оценки? Да, я, и тут такая видовочная критика. Я не вижу этой песни в данном случае на Евровидении. И я бы, наверное, если бы была моя воля, если бы я один принимал решение, я бы, наверное, действительно не эту песню отправлял бы от нашей страны на конкурс. Я еще, может быть, я действительно не совсем понял, не понял идею номера. Я вам скажу, что у англамоўнай Википедии уже створена сторонка песни Зены «Like It», и уже она позначена как удельница Евробачення от Беларуси. Да. У англамоўнай Википедии уже нечто ведаюць. Хотя она еще червоненьким, бок page doesn't exist, але уже она у пераліку белорусских песен на Евробаченні фигурует. А мы можем зараз поглядеть, что там пишут? Я хочу поглядеть. Ну, я просто ведаю про песню Оли, что букмекеры, не букмекеры, а еврофены ее вельми добро приняли и называли, что это одна из таких перспективных у Оли песен. Я хочу еще раз глянуть, что там букмекеры зараз робят так. Бедная Оля. Я безумно счастлива стоять на этой сцене, действительно, потому что люди, которые оценивают, они уже достигли многого в нашей стране. И для меня мнение каждого очень важно. Естественно, всем не может нравиться песня или человек, или вокал. Много здесь составляющих. Но в любом случае я очень рада, потому что каждая оценка, она заслуживает уважения с моей стороны. И, естественно, это для меня большой опыт, и ваше мнение, возможно, поможет мне победить. Комплименты журы. Спасибо большое. И Наполе анонсовала свое дело у наступной эпопеи Евробачення у наступном году. Мне шкода. Не, она классная. Ну что, вы готовы, друзья? Да, 10-й номер. Нас лишь одно конкурсное выступление отделяет от того момента, мне здається, що навіть журы зараз розуміє, що ті оценки, які яно виставить, визначають, хто поїде на Євробачення. Встречайте на сцене финалистка под номером 10. Послухаем завершение. KC.
ко мне пришла эта песня, с которой я участвую в отборе, я сразу поняла, что именно она способна на многое, способна донести до зрителей, до слушателей то, что я в нее вложила. Эта песня, она способна достучаться до каждого сердца. Мы должны быть верными своей мечте, быть дружелюбными. Я думаю, что моя песня способна победить в отборе. И тогда, конечно, моя мечта сбудется, потому что моя мечта — это мир во всем мире и, конечно же, любовь. We are the soldiers in the fight of life. We fall asleep and we wake up just to survive. With every day and every night, with all our might, another height. When we look in all the mirrors, perhaps our kids could be the heroes, born to be heroes. Who does not kill and makes me stronger? We always feel we're gonna be there first. We never retreat and don't surrender. No love lost, no love lost. We are the shoulders of this world, the word of grace. We'll make the trip worth bodyguard in any case. We are so many in this world, dying all alone. We're all gone. We look in all the mirrors. Perhaps our kids could be the heroes, born to be heroes. Who does not kill and makes me stronger? We always feel we're gonna be there first. We never retreat and don't surrender. No love lost, no love lost. Who does not kill me makes me stronger. We always feel we're gonna be there first. We never retreat and don't surrender. No love lost, no love lost. When we look in all the mirrors, perhaps our kids could be the heroes, born to be heroes. One love, one Ну, конечно, цікавая мапаўцы на падтанцоўцы ў броніках. І ведаце, ізноў вось гэтай асацыяцыі з, я не ведаю, вось толькі што мы прыгадалі літаральна Анастасію Віннікаву, і вот у мяне вось гэтай не фрыкавасць, а наадварот, вось гэта беларуская поп-магутнасць ад каранёў. Я вот так бы сфармуляваў гэта, да? Петрович, включи меня. Петрович выключил Марину. Ну, вот ничто мне было не чувать. Да. Что это такое? Спрашивается со мной? Это Ладно. дискриминация. Дискриминация. Так, что отбываецца? Ну, апошняя хвіліна, мне здаецца, ідзе.
калі мы не ведаем удзельніка ад Беларусі на І нават Еўрабачанні. ганаровага гостя не будзе. Уяўляеце сабе, не выступіць ганаровы гость які-небудзь. Александр Рыбак. Нават не выйдзе адна з канкурсантак праспяваць з вядучымі. Нават Тэа не праспявае, хаця ён можа, мы ж ведаем, да? Сам фіналіст Еўрабачання. Не той, што фіналіст, ну, да, фіналіст Еўрабачання. А як вам падабалася яго песня? Так, я лічу, што... Я запомнила яе. Я лічу, што Тэо гэта адно з найлепшых выступаў у Беларусі на Еўрабачанні ўвогуле. Вельмі было таленавіта, стыльна і было зусім не сорамна за сваю краіну, а радасна. Да, я згодная, была классная песня. Я думал, что из Тюлина меня поправили. Хотя я не знаю на 100%. Десятки. Не точно. Но, в общем, я получил огромное удовольствие, очень модный продакшн. Так, я нечто пропустил, яны уже выставили знаки. Выставляют зараз. Песня тембр? Ну, интрига. Заметил, аккуратно нужно комментарий давать. Сегодня кейсы с Слушайте, ну гэта дзіўна, навошта абмяркоўваць песню да выставлення знакаў? Ну, интригу трымаюсь, апошняя песня, Паша. Наконец-то улыбается Глеб Давыдов. Глеб, давай. Замечательная песня, мне действительно очень понравился номер. Вот, видно, очень серьезная подготовка, причем я с продюсером Кейси достаточно хорошо знаком, потому что мы с ней утром работаем в программе «Доброй раницы Беларуси». Я уже от нее наслышан, сколько же сил вложено в подготовку этого номера. Это действительно очень много. Но вот как мне кажется, что сейчас в мире, не только в Европе, вообще в мире достаточно много военной тематики. Не знаю, нужно ли... Я так само не разумею. Я тут пачаў хвалявацца за Зену крыху. Об этом нужно подумать. Ну, я, конечно, за Зену тады. Я так само за Зену. Мне очень понравился номер. Ну, калі выбирать поміж імі... Хватило бы... Всем подобається номер. Я бы оценила бы на очень высокий балл. Чистота интонирования? Ну что ж. Ну давайте посмотрим, насколько высоко. Не, ну слушайте, коли зараз будут выставлены все десятки, и кто-нибудь будет казать мне, что это не подстава. Телезрителям состоялось 10-е финальное выступление наших конкурсантов. 10-е место и все десятки. Каждый старался сделать все возможное, чтобы 8, сегодня 7, отправиться все. на Евровидение. Зена является чтобы получить максимальный балл от нашего переможца белорусского отбора и финалистка Евробачения 2019. 59, мы тебя поздравляем. 59, спасибо большое. Кейси, 9, четвертое место за Леной Горбачевой и нашему жюри. Согласна с мнением? Хочу сказать, да, спасибо большое всем членам жюри за конструктивную критику. Спасибо огромное, это очень ценно. Я обязательно учту и буду пробовать. Те конструктивные критика. Разумеешь, что вельми высокий балл, это не только 10, а и 9. Так, вот щиро. Ну, конечно, да? конечно. Дорогие телезрители, предлагаем посмотреть на итоговую таблицу, потому что вот уже сейчас там можно углядеть победителя сегодняшнего шоу. Давайте посмотрим. Я думаю, самые внимательные телезрители уже все подсчитали. Например, сейчас таблица появится на ваших экранах. Друзья, ну что могу сказать, такое представит нашу уражение, страну в Израиле в мае. Что все было навод честно. Таблица на нашем экране. Друзья, давайте поддержим аплодисментами каждого финалиста. Поверьте, сейчас они находятся в нашем грин-руме. Они слышат, они волнуются, они сделали все возможное, чтобы молодая, этот вечер пригожая поставили за якой стоять немалые гроши, в принципе, поедет от Беларуси на Евробачение сёлета. Давайте, обвещай. Евровидение 2019 становится Зена! Зена. Королева воинов Зена поедет от нас в Израиль, чтобы покорять Европу. Мы знаем, что Зена сейчас находится с сыном. Что ты испытываешь в этот момент? Все, беги за стилизованным евровизионным сердцем. Эмоции, первые эмоции. Нави Бенд не коллегу разбили, покуль там с усими обдымались. Так хорошо, так хорошо. И давали чувствуешь вот это потрясающе. Ребята, это просто взрыв, это победа на Евровидении. Ты уверена в этом? Прям так готова принести нашей стране победу? Финал трапез. И сейчас я тоже буду уверена. Ну, как это объяснить? Короче, везде будет победа. Я сделаю все, чтобы Беларусь была в финале. Я не ожидала от тебя, если честно, другого ответа. Ну, ты готова спеть на бис свою конкурсную композицию? Да, еще раз будем слушать. Хватай диплом, беги за стилизованным сердцем. Оля, Тео, спасибо вам за все эти эмоции. Зена к вам уже бежит на сцену. Передаю вам слово. Инночка, всегда рады. Ты видишь, мы тут уже не с пустыми руками и не случайно. Кстати, друзья, мы хотим вам открыть
небольшой секрет. Белтелерадиокомпания проводила независимый опрос среди 13 европейских продюсеров телекомпаний, в том числе из Австралии. Из 11 стран, в том числе и Австралии, да. Да, действительно. И по мнению профессионалов, на первом месте лидером среди их голосования стала именно Зена. Ну а что мы можем сказать? Значит, мнение нашего жюри сегодня совершенно точно совпало с мнением европейских экспертов. Причем европейские эксперты занимаются непосредственно Евровидением, поэтому они знают все изнутри. Да, друзья, приятно, что мнение русского жюри и европейского приуныли. Коллеги, какие у вас отчування? Можна я тише зробити криху? Ну, приглушите финалистку от Беларуси Евробачення. Видите что, коли ехал Александр Иванов, то бок Айван, так, на Евробаченні, Віктор Дробыш быў вельмі актыўны. І ўвогуле заўсёды там былі, памятаеце, ваўкі, аголенасць, все на свеце, так? А зараз Віктор Дробыш чамусьці маўчыць. Вось што мяне здзіўляе. І калі я яму тэлефанавала, запытацца, ці будзе Зена удзельнічаць, ён сказаў такую фразу: няхай Зена рассе, хай вучыцца. Вось, і тут раптам як бы Зена з'явілася. Натуральна, што Віктор Дробыш хітры ліс, окей, але проста мяне дзівіць, што ён ніяк нідзе, ну, можа быць, я кепска там сачыла, ну, няма такой рэкламы ад Дробыша: моя Зена едзе на Евробачанне, это круто. У Зены круты тата, наколькі я ведаю, і вось ён пацвердзіў, што яна будзе удзельнічаць у Евробачанні, вось. Але, ну, я ожидаю, конечно, Зене толькі поспехаў, хаця, ну, у мяне былі іншыя фаварыты. Ну, чего ж яшчэ зараз пажадаць Зене, у прынцыпе? Натуральна, будзем балець за Зену. Прыйсці на праграму Машы Калеснікавай, такога вы не чулі. Я вось гэтага ожидаю Зене. Да, Марыя, колькі фіналістаў нацыянальнага адбора прыйшло да цябе ў праграму? 2 было. 2. Не угадали мы, да? Не угадали мы. Другое место и четвертое. Не, просто справа ў тым, што ў мінулым годзе да мяне прыйшлі ўсе фіналісты нацыянальнага адбору, а ў гэтым годзе я вырашыла крыху адпачыць, вось шчыра. Мала. Я, дарэчы, узгадваю, калі Міша Соул сюды прыходзіў, і ён казаў, маўляў, Зене 16 гадоў, Еўрабачанне гэта... 16 гадоў? Зене 16 гадоў. Реально 16 гадоў, яна ввогуле можа выступаць? Давайте слухаць Зену, давайте слухаць Зену. Чакай, з 16 гадоў, гэта па правілах, можна выступаць. У мінулым годзе, зараз паслухаем, у мінулым годзе яна была яшчэ маленькая. Давайте запомним все ж таки яе песню. Ну, давайте паслухаем Зену. Хацела яшчэ сказаць важную рэч.
Зена, прадстаўніца Беларусі на Еўрабачанні 2019. Толькі што мы паслухалі песню, з якой яна прадставіць нашу краіну ў Тель-Авіве. На нашу думку, яна заспявала гэтую песню нават лепш, чым падчас конкурсу. І калі яна кожны раз будзе спяваць гэтую песню ўсё лепш і лепш, поспех Беларусі забяспечаны. Окей, можна я ўсё ж скажу тое, што вось Майкл Сол сказаў, як вы да гэтага паставіцеся. Ён сказаў, што Еўрабачанне, у прынцыпе, гэта ўжо планка, гэта плінтус. Гэта тое ўжо пасля чаго... Плінтус это... Ой, плінтус не там, божа. Ну ладно. Для кого плінтус? Небёсы, так? То бок гэта небёсы, так. І як бы, калі ты ў 16 гадоў ужо на Еўрабачанні, то што ж будзе потым? Ну, ў сэнсе, да чаго ты будзеш імкнуцца далей? Стадыён Уэмблі. Ну, хіба што. Ну, можна пажадаць, канешне, артысты нашай беларускай, каб адной жа гэта здарылася. Да, давайте шчыра пажадаем поспехаў Зені, ўсё ж такі яе абралі. Вось. Тое, што яна на Еўрабачанні ад Беларусі, гэта цяпер факт. Так. Спадзяюся, што пабачым яе ў нашай студыі і атрымаем магчымасць задаць парачку правакацыйных пытанняў. Я ведаю, што на праслухоўванні ёй забараніў Дробыш даваць каментары журналістам, і яна нікому... Ну, прынамсі, тым журналістам, якія бегалі там па фае, яна з імі не размаўляла. Можа, это былі неправільныя журналісты. Такія, як мы. Да ладно, мы сёння, па-моему, вельмі паліткарэктныя. Але што маем, усё ж такі то маем, і жадаем Зені поспехаў і трапіць ж такі ў фінал. А ўсё ж такі ўжо 0:05. Я думаю, што вам надакучыла нас слухаць. Пішуць, што не спадабаўся адбор сёлетні нам у каментарах. Але мне здаецца, што звычайны беларускі адбор. Звычайны беларускі адбор. Было цікава. Хаця мой любімы адбор быў менавіта, калі быў Айван. Тады быў вельмі хорошы фінал, там дзе Саша Захарык удзельнічала, упершыню Наві, і там былі сапраўды такія класныя песні, і было цікава. Гэта быў звычайны беларускі адбор, не горшы, не лепшы за іншыя. Ну і як не памятаю, хто сказаў з удзельніц конкурса, здаецца, Аўра, Юлія Быкова, мы не ведаем, памылілася беларускае журы, ці угадала, пакуль спадарня Зена не выйдзе на сцэну ў Тель-Авіве, не адспявае і не... будуць зойме хаця б 16-е беларускае традыцыйнае месца ў фінале. Да, на гэтым мы развітваемся. Марыя Калеснікава, Наста Бойка і Павел Свердлоў працавалі для вас у гэты позні час у студыі Еўрарадыё. Заўтра выходны, як і паслязаўтра. Паслязаўтра, у панядзелак вас чакае шмат цікавага. Ну і, відаць, пазавем экспертаў, і гэта абмяркуем яшчэ раз. Будзем абмяркоўваць тое, з чым нам цяпер жыць. Да пабачэння.